Вітаю всіх! Ви на каналі Bike Travel Беларусь. Сёння у нас будзе невялічкае падарожжа, без ровару. Пройдемся пешу. Сёння я з Ваваном, сваім сябрам, вы яго ўжо бачылі на канале. Зараз мы знаходзімся ў Гродзенскай вобласці. Побач працякае рака Моўчаць. Пройдемся крыху ўздоўж ракі, паглядзім прыгажосць наваколля, прыроду і далей пойдзем лесам. Прагуляемся і пакажу вам прыгожыя мясціны. Птушкі пяюць. Вясна, сябры. Зараз знаходзімся на такой вось турыстычнай паляне. Тут летам праходзяць розныя турслёты, некія мерапрыемствы. Вось нават сцэна ўсталявана такая, пастаянная, бачыце, з навесам. Так, а хто гэта тут прабягаў? Вось сляды капыт. Касуля, магчыма. Так, сябры, а мы тым часам зайшлі да некага закінутага хутара. Гляньце, ўжо пчолы летаюць. Вось там пчела. Так, вось, сябры, стаіць хата і сарайчык. Ну, выглядае, нібы закінуты. Вован, пайшлі. Не хочаш? Сябры, Вован не хоча са мной ісці. Я падыду крыху бліжэй, гляну. Ого! Які мох тут на дрэве. Не, хата гэта выглядае закінутай. Нават відаць, што комін разбураны. І сараю ўжо хана. Так, набліжаюся да хаты гэтай драўлянай. Выглядае так дабротна, сцены драўляныя, выглядаюць вельмі даволі такімі крэпкімі, моцнымі. Вось тут колодец быў. Бачыце, это бусел колодец. Вода ёсць. Блин, заўсёды цікава вось натыкнуцца на нейкую закінутую хату, на нейкі хутар у лесе такі, да? Блин, прикольно. Раней жа тут люди жылі. Побач нічога няма. Там рака і лес вакол. Што ўнутры? Як вам паказаць? А во, гляньце. Сцены з тынкоўкай, стол нейкі стаіць. З другога боку відаць печку, бутэлька. А вось там ляжак на печцы. Ой, выбачайце. Вось там з левага боку вось ляжанак, дзе можна спаць і грэцца зімою. Гэты мох такі цікавы. Дакладней, гэта не мох, сябры, а лішайнік, так? Лішайнік жа ж гэта, правильно? Вось такі цікавы домик. Такі хутар мы знайшлі.
Внутрь я, конечно, не полезу. Пойдем мы далее по запланованному маршруту. Сеновал. Сябры, гляньте, мы вышли на вось такі абрывісты бераг. Нагадываю, гэта рака Маўчатка. Вона вот ёсць некая кастрычка і дровы ляжаць. Ну, слухайте, такі прыгожы бераг тут. Клас. Мне падабаецца. Вован фотографуе. Як вам віды, сябры? Гляньте, прыгажосць якая. Давай я засниму как-то так в полете, типа, раз и туда, ну, вниз. Фантазер, блин. Прыгажосць. Вован пайшоў дапамагаць бобрам строіць плаціну. Он, відаць, там дрэва пагрызена. Даволі недрэннае мястэчка, нават альтаначка стаіць. Таму зараз мы зробім тут прыпынак, паставім воду кіпяціцца і заварым кавы. Распалілі вогнішча. З першага разу, сябры. Нават не верыцца. Ветерком яшчэ разганяе яго так добра. Всё сухое, гарыць добра. Але ў нас тут всё по правілам. Вогнішча не разбяжыцца, яно вось агароджанае цэглай. Все добра. Такое приемное тепло от огня. Кайф. Даўненька я ўжо не еў сала на вогнішчы жаранае. Прыйдзецца, правда, крыху пачакаць, калі яно будзе гатова. А зараз пайду піць каву. Выглядае вельмі смачна. Лебеди летять. Тоже греться, наверное. Выглядае смачна. Ну што ж, сябры, мы перакусілі і будзем зараз рухацца далей. Было бы, знаешь, как делать? К примеру, можно было где-то с ключевищ начинать, в лес, и уже здесь быть. Было бы вообще шикарно. Вось тут, відаць, кабанчыкі рыліся. Выйшлі ўжо на нашу сцежку. Будзем рухацца па вось гэтай лясной дарожцы. Нейкая забалочаная тэрыторыя. Тут па карце азначана, што нейкі ручай працякае.
птушки щебечуть. Выйшлі да некага падтопленага беразняку. Нізіна. І бярозкі стаяць у нізіне. О, а знизу некая тропа праходзіць. Ну-ка. Зараз гляну, што тут. Вось, ну сапраўды, некая тропа. Цікава, чалавечая ці жывёльная, відаць, што сляды, як бы такія вось ад капыт. Гляньце, сябры, вось гэтыя дзіркі у мху. Гэта вось сляды капыт. Тут прабягалі, мабыць, касулі. Грибов. Вот этот киноэффект. Марк Твейн, настаў твой час. Мае любімыя акуляры Марк Твейн у драўлянай аправе. Зараз самы той час, каб іх адзець. Сонейка ўжо крыху рэжа вока. Нейкі вецер крыху падняўся. Так, а зараз, сябры, мы гэта выходзім да дзіцячага лагеру Баравічок. Гляньце, колькі тут машын. Ну, там відаць корпус. Сонейка ўжо высока ў небе. І гэтак добра грэе. На сёння перадавалі да плюс 15. Ужо зараз дзесьці каля 11 гадзін раніцы. І ўжо вельмі цёпла. Мы ўжо набліжаемся да нашай кропкі фінішу. Надвор'е цудоўнае, сонейка. Походили, подыхали свежим поветром, посмажили сальцо на вогнішчы, цудоўна провялі час. Вось такое невялікае падарожжа, сябры, у нас атрымалася. Пішыце ваши водгукі, ці падабаўся такі вам фармат відэа, ці не. Ставьте падабайкі. Усім пока і до новых сустрэч.